Лукашенко хоча пераняць у Китая палітычныя метады. Пра гэта ён заявіў падчас перамоваў з кіраўніцтвам КНР. Политически и в устройстве государства мы должны у вас что-то перенять. Когда-то Советский Союз и Китай очень дружно выстраивали ту модель, которую вы сейчас не потеряли, которая у вас действует. Нюанс у тым, што палітычны лад Китая фактычна не прадугледжвае выбараў кіроўных органаў дзяржавы нават у выглядзе фасаду, імітацыі. Менавіта гэтую кітайскую асаблівасць і збіраецца пераняць Лукашенка, кажа палітычны аглядальнік Валер Карбалевіч. Дэмакратыя – гэта найважнейшы элемент палітычнай культуры Захаду. Калі цяпер Беларусь паварочвае на ўсход, сябруе з аўтакратыямі, то навошта патрэбна гэтая гульня з фармальна-дэмакратычнымі механізмамі? У сваім выступе Лукашенко казаў, што шанхайская арганізацыя супрацоўніцтва створаная на грунце такіх каштоўнасцяў, як узаемная павага і давер, роўнасць, дыялог. Але з непрыхаванай ліслівасцю Лукашенко увесь час хваліць Кітай і спявае дыфірамбы Сі Цзіньпіню. Я вас поздравляю, что вы по-китайски мудро, аккуратно, без революций и потрясений ведете свою страну к той цели, которую вы определили. Таму казаць пра роўнасць тут не выпадае. Там існуе жорсткая іерархія і дамінуюць вялікія дзяржавы, найперш Кітай.